Калі бачыш, якія выдатныя будынкі людзі ўзводзілі ў даўніну, міжволі думаеш, што яны былі больш разумныя за нас. Архітэктура. Цэлыя краіны гавораць з намі менавіта на гэтай мове, і мы можам яе разумець. Азбука гігантаў на тэлеканале «Беларусь-3». Драматычны тэатр у Магілёве. Арыстакратычны элізіум бяздзейнага адпачынку ў далечыні ад мітуслівых нягод штодзённага жыцця. Неарускі храм у славу апякункі трагедыі старажытнагрэцкай музы Мельпамены. Тэатр, у якім спяваў Шаляпін, музыцыраваў Рахманінаў і апладзіраваў Мікалай II. Мужчынскі тэатр, ідэальна вытрыманы ў сваіх формах строгага русізму, вось ужо больш чым стагоддзе ўздымаецца сімвалам найвышэйшага мастацтва. Якія сакрэты тоюць у цені сваіх кулісаў гэты філігранны манумент брутальнай архітэктуры. Архітэктуры Беларусі. Грошы на будаўніцтва першага ў Беларусі тэатра збіраліся амаль 20 гадоў. Скідваліся на храм Мельпамены ледзь не ўсім горадам. З усім трапятаннем падыходзячы да пытанняў ад размяшчэння тэатра да фінальнага абліцоўвання будынка. Месца было выбрана невыпадкова. На плошчы былога Мураўёўскага сквера, дзе зыходзіліся дарогі ўсіх гарадскіх раёнаў. Па-першае, для зручнасці, а па-другое, каб будынак сваім пышным выглядам упрыгожыў горад над Дняпром. Будавалі па праекце 27-гадовага архітэктара Пятра Камбурава. Аднак, нягледзячы на досыць малады ўзрост, ён ужо быў дастаткова паважаным дойлідам і для першага агульнадаступнага тэатра абраў неарускі стыль. Зноў жа не выпадкова. І вся Еўропа глядзела на свае карані, искала в итоге сваёй архітэктуры недзе там раней віктарыянскі стыль у Англіі. Все гэта адна плынь мастацкай культуры. І тая цэгляная архітэктура, якая ў расійскай імперыі квітнела, пачала квітнець менавіта ў гэты перыяд. І якраз гэты тэатр, ён адпавядае імкненням зрабіць архітэктуру, якая якраз адпавядала грамадству і яго інтарэсам. У вобразе мыслення простага чалавека тых часоў неарускі стыль было вельмі лёгка расшыфраваць. Гледзячы на чырвона-цагляныя велічныя сцены, Мінак так ці інакш асацыяваў яго з Крамлём, а Крэмль у тыя часы быў так званым цэнтрам рускай душы. Гэты праект узялося адразу некалькі асоб. У прыватнасці Владзіслаў Меляноўскі, чалавек, які быў інжынерам і архітэктарам, ён вельмі шмат прапрацаваў у епархіі. Ён з'яўляецца аўтарам некалькіх дзесяткаў праваслаўных храмаў, якія з'явіліся на сучаснай Магілёўшчыне і Гомельшчыне. Маючы, акумулюючы гэты вопыт, ён уклаў быццам бы у праект свецкай архітэктуры усе вось гэтыя свае веды. Нягледзячы на ўсю амбітнасць праекта, малады архітэктар адразу патрапіў у няёмкае становішча. Як бы дасканала не падбіралася месца для будаўніцтва тэатра, не ўлічылі адзін момант. Апынулася, што ўвесь грунт тут насыпны. Справа ў тым, што на гэтым месцы ў 18 стагоддзі размяшчаўся замак, акружаны водным ровам. Потым яго засыпалі. Але ў 1886 годзе аб яго стукнуліся рыдлёўкі землякопаў, што рылі канавы для падмуркаў сцен тэатра. Толькі на глыбіні ў 10,5 метраў знайшлі цвёрдую глебу або так званы мацярык. А гэта моментальна павялічыла выдаткі, прыйшлося эканоміць на будаўнічым матэрыяле.
Выратаваннем было толькі тое, што пад зямлёй можна было смела выкарыстоўваць танны бутавы камень. Аднак, калі будаўнікі дайшлі да цокаля, выявілася, што праект часткова нельга рэалізаваць з-за асаблівасцяў мясцовай цэглы. Акрамя таго, што яна была нікуды не вартай якасці, так з яе яшчэ нельга было выводзіць сцены па акружнасці. Будаўніцтва магілёўскага тэатра у выніку вылілася ў грандыёзную для губернскага горада сумму. Адзін толькі парадны балкон над уваходам абышоўся ў 1500 рублёў. А ўся пабудова ў 55 000. Гэта амаль у 2 разы больш запланаванай першапачатковай сумы. На гэтыя грошы можна было б з нуля абмундзіраваць 75 гвардзейскіх афіцэраў вышэйшага рангу і таго больш падарыць кожнаму з іх па ўласнай хаце на ўскраінах Пецярбурга. У сярэднім яна каштавала 100 рублёў. Магілёўскі тэатр пабудаваны з чырвонай цэглы і мае складаную аб'ёмную кампазіцыю. Прастакутную форму з закругленай тарцовай сцяной. Галоўны фасад упрыгожылі 2 вежападобныя аб'ёмы, паміж якімі быў тамбур з балконам ля ўваходу. Будынак не тынкавалі. Усе дэкаратыўныя элементы раней фарбавалі ў белы колер. Аздабленне фасадаў навявала ўспаміны аб старажытна-рускім дойлідстве. Какошнікі на вокнах, закамары і арнамент. Вельмі важна разумець, што выбар гэтага стылю не выпадковы. Расійская імперыя таго перыяда шукае сваю новую ідэнтычнасць. Ёй вельмі важна падкрэсліць сувязь з Візантыяй. Хочацца быць трэцім Рымам. І вось як гэта можна даказаць? Безумоўна, пры дапамозе культурных сувязяў. Якраз візантыйская архітэктура, якая прыйшла ў свой час з хрышчэннем, яна сур'ёзна паўплывала на старажытны, так званы старажытна-рускі стыль. І вось тое, што пра яго згадваюць у канцы 19 стагоддзя, гэта ўжо цалкам палітычны праект. Ён дапамагаў даказаць якраз рускім, што яны маюць вельмі самабытную уласную культуру. Гэта час стварэння нацыі, этап нацыятворчасці. Адпаведна, Магілёўскі тэатр – гэта адзін з такіх форпостаў, калі хочаце, новай такой культуры расійскай імперіі. Важным фактарам пры ўзнікненні і фарміраванні неарускага стылю стала тое, што распрацоўвалі яго не архітэктары, а мастакі. Галава мастака вольная ад прыгнёту архітэктурных традыцый, асноў і правіл. Такі падыход дапамог дамагчыся новай візуальнай выявы будынкаў, пабудаваных у неарускім стылі. Псеўдарускі стыль у сваім зыходным значэнні перастаў быць проста нацыянальнай стылізацыяй візантыйскага стылю, менавіта дзякуючы сваёй трансфармацыі. Галоўны фасад, дарэчы, ён зроблены у такіх традыцыях значнага грамадскага будынка. Амаль што вежачкі па флангах увахода, тэраса высоўваецца на такіх філарах масіўных, падтрымлівае балкон з парэнчамі такімі каванамі. Гэта парад. Гэта тэатр больш таго. Ну, а што тычыцца далей, там форм нейкіх, яны ідуць у вобразы старадаўняй рускай архітэктуры. Какошнікі, такія элементы, якія з 16 стагоддзя прыйшлі. Ну, тут можна пабачыць іх. Зала была зроблена на 500 чалавек. Размяшчэнне і канструкцыю ложаў падгледзелі ў варшаўскім малым тэатры, а сцэну размясцілі па італьянскай тэхналогіі. Яна выглядае так. За невялікім і свабодным ад усялякіх дэкарацый прасцэніумам сцэна пачынае некалькі падымацца ўверх. Па яе баках размешчаны дэкарацыі, якія сыходзяць у глыб прасторы, паступова вылучаюць на пярэдні план адна адну, у выніку утвараючы глыбокую перспектыву. Яе можна стылізаваць пад любы пейзаж і задумку рэжысёра пастаноўкі. Амаль што кожны тэатральны будынак
Ну, калі не браць сучасныя эксперыментальныя усялякія тэатры, а ён будаваўся для адной функцыі, адной галоўнай функцыі паглядзець нейкае відовішча. І таму функцыянальна ёсць асноўная вось. Мы ўваходзім, распрануліся, фае і зал. Вось гэтая лінія тут вытрымана вельмі добра і зразумела. Не заблытаешся, не згубішся там, ідзеш у зал. Таму гэты будынак, вось тыпу тэатральных будынкаў адпавядае на ўсе 100%. Інтэр'ер аднаўлялі па старых чарцяжах. Балконы з драўлянай разьбой, ложы бенуар, губернатарская ложа, якую цяпер упрыгожвае герб Магілёва, на столі ляпніна. Вакол залы згрупаваныя вестыбюль, фае, кулуары, калідоры і службовыя памяшканні. Унутраны дэкор цяпер сучасны, аднак старанна стылізаваны пад арыгінал. Цеплыню ў будынку забяспечвалі печкі-галандкі, іх было 15. Магілёўскі тэатр адзін з лепшых у Еўропе па якасці акустыкі. Справа ў тым, што ў сценах зроблены адмысловыя нішы для правільнага размеркавання гуку, а пад сцэнай рассыпана бітае шкло. Гук не сыходзіць з аб'ёму памяшкання, а за кошт структуры матэрыялаў пачынае рэзанаваць, далятаючы нават да самых высокіх радоў. У тэатральных залах гэта вельмі складаная, дарэчы, праца, акустычныя ўсе гэтыя эфекты. Трэба ўлічваць усё. І нахіл падлогі, і якія крэслы, з якога матэрыяла, і якая столь, і форма столі, і матэрыял столі, бо ідуць рэзанансныя эфекты, і гэта ўсё разлічваецца на першым радку, на апошнім, на галёрцы. Усё гэта разлічваецца. Я думаю, што тут таксама гэта было зроблена. Некалькі разоў тэатр рэканструявалі. У 1912 годзе перабудавалі тылавую частку будынка. Раней там была веранда, дзе па выходных граў аркестр. Замест яе прыбудавалі 3 бетонныя сцяны. Будынак спрабавалі трымаць у парадку, але няякасны матэрыял, які выкарыстоўваўся ў мэтах эканоміі пры будаўніцтве, нагадваў пра сябе. У сценах перыядычна з'яўляліся расколіны, падмурак пачынаў прасядаць, абсыпаўся фасад. У пачатку 20-го стагоддзя Магілёўскі тэатр быў больш прыбраным. У аздабленні часткова выкарыстоўваліся элементы з белым гіпсам. У 70-е гады мінулага стагоддзя цэглу пачалі бяліць чырвоным па белым. Хутчэй за ўсё, гэтая незразумелая працэдура моцна сапсавала арыгінальную цэглу. Сам тэатр, масіўны тэатр быў зроблены з выдатнай чырвонай цэглы, а вось уся гэтая аздоба, яна была белага колеру, што рабіла кантраст і, безумоўна, акцэнтавала увагу на гэтых элементах. Псеўдарускі стыль такім чынам дасягаў сваёй мэты. Тэатр, як цэнтр, публічнае месца ў горадзе, казала пра тое, што расійская імперыя тут на сур'ёз і надоўга. У 1985 годзе Міністэрства культуры хацела знесці будынак тэатра, а на гэтым месцы пабудаваць новы тэатр. Ужо нават былі вылучаныя грошы. Тады насельніцтва горада паўстала на абарону свайго тэатра. І адстаяць яго атрымалася. Тэатр зачынілі, але ўсяго толькі на рэканструкцыю, якая ішла больш за 15 гадоў. За гэты час быў умацаваны фундамент, надбудавалі сцэнічную скрынку і залаталі дзіркі ў абсыпаным фасадзе. Пасля рэканструкцыі і дадання масіўнага барабана на даху тэатр набыў рысы адыёзнасці і брутальнасці ў сваёй тонкай пластыцы. Зрэшты, па ўсіх законах архітэктурнай драматургіі Магілёўскаму драматычнаму тэатру лепш ведаць, калі ў трыумфальны раз выйсці на паклон.